Харэаграфічны ансамбль, якому ўжо больш за паўстагоддзя працягвае радаваць і здзіўляць аматараў народных танцаў і музыкі. Артысты не раскрываюць усіх таямніц будучага канцэрта, але з некаторымі кампазіцыямі гатовы пазнаёміць. Здесь будут небольшие премьеры вокальные. В этот раз мы хотим попробовать сделать эксперимент, поскольку мы вот уже поставили новую программу, у нас есть Масленка, обряды, обычаи, которые существовали в разных регионах Беларуси, не только как-то локально, и соединить с программой, которая уже есть в постановке Валентины Ивановны Гаевой, нашего основателя. Ансамбль пакажа і кампазіцыю, якая аднаўляе адзін з самых вядомых славянскіх абрадаў гуканне вясны. Артысты падрыхтавалі сучаснае прачытанне, але прытым яно не губляе сувязі з фальклорам. Танцуюць у гэтым нумары толькі дзяўчыны. Этот номер, он очень одухотворенный, он очень воодушевляет. Вначале начинается вокал, запев, который предвосхищает то, что сейчас будет происходить. В самом номере непосредственно очень много круговых движений, да, мы зазываем именно весну. Мы вызываем дождь, чтобы он пролился на землю и начали прорастать первые росточки, первая красота, которая появляется. Канцэртная праграма «Вясна ў Купалаўскім» абяцае быць яркай, эмацыйна багатай, напоўненай разнастайнымі фарбамі і непаўторнымі мастацкімі вобразамі, бо яна прысвечана самай жыццесцвярджальнай пары года. Гледачоў чакаюць не толькі лірычныя, поўныя пяшчоты кампазіцыі, але і дынамічныя нумары, часам нават камічныя.